У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. Радуйтеся завсюди у Пану. Я ще раз скажу, радуйтеся. Пан близько. Узлюблені парафіяні, поважані слухачі Радіо Марія, сьогодні у костьолі католицькому третя неділя Адвенту. Третя неділя Адвенту у костьолі католицькому називається неділею радості, лятаре. Радость, бо Пан єсть близько. Узлюблені, що з'являється криницею сапраўдної радості? Яка радость дає глибиню, насиченість і почуття глибині вартісності життя? Таку радость приносить тільки Бог-Створитель. Узлюблені, дякуємо сьогодні Єсусу Христу, який у Божому народженні навідав кожного з нас і дав можливість наповнитися радістю сапраўдною. Змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Боже, Ти бачиш, з якою вірою народ Твой чекає свята народження Пана. Да поможи нам подрихтувати наші серці, каб ми з радостю і схвалюванням святкували таємницю нашого збавлення. Праз Пана наша Єсуса Христа, Твого Сина, який з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого, Бог през усе веки вечные. Амен. Аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. Дух Пана Бога на мне, во Пан намастил меня, обвешать добрую новину Боги. Аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Яна. З'явіўся чалавек, пасланы ад Бога, імя ягонае было Ян. Ён прыйшоў дзеля сведчання, каб сведчыць пра святло, каб усе паверылі праз яго. Не быў ён святлом, але быў пасланы, каб сведчыць пра святло. І вось сведчанне Яна. Калі юдэі паслалі з Єрусаліма святароў і левітаў, каб яны спыталіся ў яго, хто ты, ён абвясціў і не выракся, і вызнаў: «Я не Христус». І спыталіся ў яго: «Дык хто ж ты? Ты Ілья?» І сказаў: «Не». «Ты прарок?» Ён адказаў: «Не». Тады сказалі яму: «Хто ж ты, каб нам адказаць тым, хто паслаў нас? Што гаворыш ты сам пра сябе?» Єсус сказаў: «Я голас таго, хто кліча ў пустыні. Раўняйце дарогу Пану, як сказаў прарок Ісая». А пасланцы ж былі з фарысеяў. Яны спыталіся ў яго: «Чаму ты тады хрысціш, калі ты не Христус і не Ілля і не прарок?» Ян сказаў яму адказ: «Я хрышчу вадою, а сярод вас стаіць той, каго вы не ведаеце, той, хто ідзе за мною, якому я не варты развязаць раменьчак на сандалях ягоных». Было гэта ў Бетаніі за Ярданам, дзе хрысціў Ян.
Гэта слова Пана. Узлюбленыя парафіяне, паважаныя браты і сёстры. Сённяшняя трэцяя нядзеля адвенту называецца нядзеляй радасці. Касцёл запрашае да таго, каб радавацца. І, канешне, хацелася б крыху паразважаць сёння на гэтую тэму. Сёння святар можа адпраўляць святую імшу ў фіялетавым арнаце альбо ў ружовым, як знак радасці. Ведаеце, чалавек патрабуе радасці. І гэта натуральным чынам у сённяшнім свеце асабліва моцна, бачна, і гэта выказваецца, гэтае прагненне. Напрыклад, паглядзіце, што найбольш развіта ў свеце ад стараны такой адпачынкавай. Розныя забавы, гульні, забавы, шмат ёсць казіно. Вазьміце ў рукі сотавы тэлефон. Колькі іграў можна скачаць, каб чалавек меў чым заняцца і мець нейкую з гэтага радасць. Ведаеце, прагненне радасці, яно ўпісана ў сэрца чалавека, і гэта натуральнае прагненне, быць радасным, быць шчаслівым, быць чалавекам, які ў глыбіні, у супакоі, міры перажывае сваё жыццё. Але ці кожная рэч прыносіць радасць ва ўсёй прыгажосці, ва ўсёй глыбіні. Вельмі часта бывае так, што вазьмі ты пагуляй у нейкую гульню камп'ютарную, зрабі гэта гадзіну, 2, 4, некаторыя могуць ноч напралёт сядзець. Што з табой пазней будзе? Калісьці чытаў такую інфармацыю, што ў Індыі адзін хлапчук іграў 3 дні, 3 ночы. І памёр. Але ад чаго памёр? Ад укусаў камароў і інфекцыі. Загуляўся ў гульню. Аж так, аказваецца, можна увайсці ў гэтай рэчы. Але фактычна чалавек пасля такіх рэчаў, гульняў, скажам, вельмі актыўных, заўсёды перажывае пэўную стому, заўсёды перажывае пэўны непакой. Нібыта ёсць пэўен адрэналін так званы, але заўсёды ёсць штосьці, што не дае поўнай сатысфакцыі глыбіні жыццёвай. І, напэўна, гэта разумна, таму што гэта не можа даць ніколі паўнаты. Таму што паўната радасці, яна заўсёды будзе звязана толькі з Богам. Паўната радасці. Чаму? Бо Бог з'яўляецца створцам. Бог з'яўляецца тым, который стварае чалавека. І Бог у жыцці гэтага чалавека падтрымлівае. І калі чалавек жадае сваё жыццё пабудаваць без Бога, вырашаць тое, што добрае самому, я выбіраю, што мне будзе служыць, а што мне не патрэбны. І калі ў гэтым выбары няма моманту, каб заглыбіцца ў спатканне з Богом, ніколі радасць чалавека не будзе поўнай. Ніколі. Ведаеце, ёсць шмат такіх прыкладаў, калі чалавек знаходзіць радасць у цікавай сітуацыі. Нам выдаецца, чалавек радасны, это который усміхаецца, чалавек радасны, который ўносіць пазіціў, чалавек радасны, который шмат ёсць энергіі, наружным вокам яе бачна. Але не заўсёды гэтая радасць з'яўляецца вельмі глыбокай. Часам эта радасць бывае павярхоўнай, і часам, гледзячы на чалавека, мы разумеем, што за гэтым воблікам радасці глыбіні няма. Няма глыбіні. Это павярхоўнае, і бывае нярэдка так, што мы апранаем маску радасці. Ёсць часам такія ролікі паказваюць, як чалавек перажывае сваё жыццё на вачах іншых. Прыходзіць на працу, мне все хорошо, я улыбаюсь, все вытрываю до конца працы, больш-менш, часам нават сціснуўшы зубы, але улыбаюся. Але прыходжу дадому, і цяпер я сам свой. І дзесьці пачынаецца другое жыццё. Пераключаюся на другі этап свайго жыцця. Цяпер я магу быць самім сабой, цяпер я магу быць такім, якім я хачу, бо інакш у працы мяне не зразумеюць. Інакш у працы мяне не зразумеюць. Часам, ведаеце, узгадваю, калі я працаваў у Воршы яшчэ, там свайго часу былі такія 3 танцавальныя ансамблі, вельмі крэатыўныя. І памятаю, быў на рэпетыцыі аднаго ансамбля і назіраў, як яны рэпетыравалі. Дзеткі выходзяць, адбываецца рэпетыцыя. Ім, конечно, акцёры павінны, все, хто выступаюць, павінны усміхацца.
Это так выглядае, это цяжкая праца, рэпетыцыя, да? Дзеці працуюць, трэба вельмі выдатна так паставіць крокі, рухі, каб сінхронна ўсё. І адначасова ты не можаш забыцца, што ў цябе павінна быць усмешка. Я некалькі раз так назіраў, што дзеці цяжка працуюць, сціснуўшы зубы, але усмешка ад вуха да вуха. Сціснуўшы зубы ад вуха да вуха. Можна сказаць, што это элемент радасці, але Богу такая радасць не вельмі даспадобы. Ты працуеш, ты ўзрастаеш, дасканалішся, это добра. Але ёсць яшчэ іншая радасць, которая дае паўнату, і яна не можа быць адлучаная ад Езуса Хрыста. І часам у гэтай глыбокай радасці ты можаш не усміхацца. Часам у гэтай глыбокай радасці твой твар можа не здраджваць, што табе дастойна, цудоўна, але ўнутры можаш мець пакой. Паглядзіце, які парадокс ёсць, напрыклад, у Евангелі, калі першамучанік Шчэпан, да, святы Сцяпан, яго каменуюць, яго забіваюць, кідаюць каменямі, да, і гэта ж цярпенне, это боль, это катарга, калі ў цябе шпурляюць каменямі і забіваюць на смерць. А ён гаворыць: я бачу адкрытыя нябёсы і Сына Чалавечага, Езуса Хрыста. Я радуюся, бо я ведаю, што моя душа ідзе на спатканне з Панам. Чалавека забіваюць, а ён гаворыць: я шчаслівы, я іду на спатканне з Панам. Ведаеце, у гэтым значэнні ў жыцці хрысціяніна радасць яна мае намнога глыбейшы сэнс. Я перажываю штодзённыя турботы, я сустракаюся штодзённымі клопатамі, я іх развязваю, я ад іх не ўцякаю, і яны ад мяне не ўцякаюць, а мяне сустракаюць на кожным кроку. Але я не губляю Езуса. Я не губляю арыенцір на Езуса Хрыста. І менавіта гэта дае мне глыбокую радасць. Я не магу іначай назваць глыбіню ўсёй радасці, калі Езуса Хрыста не маю. Толькі з ім ёсць глыбіня гэтай радасці. Ведаеце, я хочу вярнуцца да такого моманту, які для мяне вельмі блізкі, такі асабісты момант, да, калі быў момант смерці майго бацькі. Канешне, глыбокая вера, ёсць жыццё вечнае, ўсё. Заўсёды расстанне з блізкім — это боль. Я памятаю, калі прыйшоў да цела майго бацькі, 15 хвілін плакаў наўзрыд, і я не шкадаваў сваіх слёз. Это было вельмі натуральным і балюча, што у целе бацьку больш не ўбачыў. Это пахаванне. Але адначасова я не магу запярэчыць факту, што ўсе гэтыя 3 дні ў маім сэрцы быў глыбокі супакой. Глыбокі супакой. Я разумеў, што это глыбокі супакой — это не мой твор, што не я яго сабе выпрацаваў нейкай працай, сілай, высілкам. Это быў дар Бога, я іначай это не магу назваць. І гэты глыбокі супакой быў для мяне знакам, што ўсё ў парадку. Бацька пашоў у іншае жыццё. А калі яшчэ назіраў факты, што быў сакраменту споведзі, тут жа ж дзень перад гэтым прыняў святую камунію, выдаецца, адышоў у поўным парадку, духоўным парадку. І гэты глыбокі супакой так пацвярджэнне таго, што Бог гаворыць: я забраў твайго бацьку. І хочаш сітуацыя, якая паказвае, што надо ліць слёзы, перажываць, не было слёз расчаравання, такога безнадзейнасці такой, только быў глыбокі супакой. І гэта факт, я быў бы чалавекам хлуслівым, калі б сказаў бы, што ёсць іначай. Чаму Бог дае гэты факт? Чаму дае Бог гэты супакой? Таму што калі ты яму давяраеш, Бог у адпаведных хвілінах цябе падтрымлівае і паказвае, што я з'яўляюся гаспадаром гісторыі. Я з'яўляюся гаспадаром кожнага жыцця. І я з'яўляюся гаспадаром таксама твайго сэрца, калі ты мне давяраеш. Дазвольце падзялюсь яшчэ адным асабістым досведам. Рэдка это раблю, але гэты досвед таксама з'яўляецца праўдзівы. Ён павінен таксама будаваць сэрцы іншых асобаў. 8 снежня я 12 да 13 гадзіны проста пайшоў на спатканне з Богом, быў у капліцы, маліўся. Ведаеце, глыбокага супакою часам дасведчваеш на малітве, але таксама супакой, который прыходзіць такой рэгенерацыі сіл. 2-3 дні ты ходзіш і разумееш, што у тваім сэрцы глыбокі мір. І ведаеце, это не з'яўляецца творам людскіх рук, толькі гэта дар Бога.
Ведаеце, адно з прыватных аб'яўленняў, ну, касцёл не маюць абавязку верыць у прыватныя аб'яўленні, але таксама не маюць права і пярэчыць. Это забавязвае толькі тых, каму аб'яўляецца ці Марыя, ці Езус Христус. Адной італьянцы, медсястры, калі Маці Божая аб'яўлялася, гаварыла: «Жадаю 8 снежня усталяваць гадзіну ласкі. Хто будет молиться с 12 до 13 гадзіны 8 снежня, я буду выліваць хвалі ласкі». Можна ў гэта верыць, не верыць, але я дасведчу такой Божай прысутнасці асаблівай. І, напрыклад, гэта з'яўляецца крыніцай такой радасці, што ты разумееш, жыццё мае глыбокі сэнс. Ёсць жыццё вечнае, жывеш дастойна ў гэтым жыцці, як можаш. Да, можа здарацца, што робіш у жыцці неправільны выбар, дзе-ж ці памыляешся, альбо, напрыклад, паддаешся слабасці людской і глядзіш, што не до конца застаешься верны Богу, ідзеш да сакраменту споведзі, каб знову вярнуцца на гэты шлях. Але глыбіня ёсць, бо ты не толькі ведаеш, але дасведчваеш, што Бог цябе вядзе. Адзін прафесар распавядаў, калісьці яшчэ семінарыйных гадоў, распавядаў такую сітуацыю. Вяртаецца забеганы пробашч дадому, сітуацыя аўтэнтычная, сапраўдная, займаўся актыўным душпастарствам, і ўжо стомлены пасля чарговага дня, выдаецца, хадзіў па хворых, ідзе на сваю плябанію, месца, дзе жыве, і сядае ў крэсла, робіць філіжанку гарбаты, сеў, такі ўздох радасны адпачынку, што дзень закончыўся, стаміўся, гасне свет. І думаюць, што такое? А пробкі находзяцца ў падвальным памяшчэнні. Бярэць, запальваюць свечку, не было ліхтара, спускаецца па ступеньках і чуець нейкі такі смурод ідзе з гэтага падвалу. Это думаюць, што такое? Мне ж там все чыста, прабрана. І глядзіць, што это была крэсла-качалка такая, да? І ў крэсле качалкі сядзіць сатана і глядзіць на яго. І, канешне, это святар гаворыць, мне ўсё ўнутры абамлела. Гаворыць, я не чакаў такога досведу. Але адначасова, гаворыць, не ведаю адкуль. Сабраліся такія ўнутраныя сілы, падняў эту свечку, паглядзеў і гаворыць: «А, гэта ты? Ну і ладно». Затушыў свечку і пашоў назад. Гаворыць, знік страх, все знікла, сатана уцёк. Это вобраз, калі сатана прашоў папугаць святара, што за шмат добра робіш. Да. Часам бываюць і такія моманты, але, напрыклад, гэты святар гаварыў: «Я сам не ведаю, адкуль паявілася гэтая сіла, супакой». І пазней, гаворыць, ацэньваю сітуацыю, разумею, што это дар Святога Духа сказаць, зрабіць так і спакойна пайсці наверх. Ведаеце, Бог абараняе таго, хто яму давярае. Калі хочаш, каб у тваім жыцці была паўната радасці, праяві Богу вернасць. Як это зрабіць? Ведаеце, самыя простыя асновы. Сёння, калі вы праснуліся, што вы зрабілі першым чынам? Вчора была катэхеза з моладзі, тое самае пытанне было. Мы распавядалі мой дзень ад раніцы, ад моманту, калі я прачнуўся, аж да моманту, калі прыйшоў на катэхезу. Да. Ці ў тваім гэтым ранішнім дні сённяшнім быў момант, што калі ты праснулася, некалькі слоў я скіравала да Езуса Христа, да Бога. Божа, дзякуй за сённяшнюю ноч. Благослови гэты дзень. Хаця б так. Калі пойдзеш сёння спаць, ці перад тым, як гэта ўчыніш, ці будзе хоць думка пра тое, каб падзякаваць Богу за сённяшні дзень, можа за штосьці папрасіць Бога прабачэння і папрасіць аб добрую ноч. Хаця б так. Выказаць сваё прагненне Бога. Выказаць сваю веру Богу. Ніхто гэта не заўважыць, ніхто гэта не ацэніць, таму што это будет моя молитва, таму што это будет маё спатканне з Христом. Это мае адносіны, якія я будую з Богом. І дзякуючы гэтым адносінам прыйдзе такі час, што я гэтага Бога убачу тварам у твар і яшчэ раз скажу: Хрыста, вось я, который кожнай раніцы дзякаваў за ноч, прасіў благословення на дзень, і кожнага вечара дзякаваў за дзень, прасіў шчаслівую ноч. Вось я. Не будзе са мной адваката, не будзе сведкі ніяка, буду я і Бог. І так будуецца вера, так будуюцца адносіны з Богом. І калі чалавек будуе такі спосаб адносіны,
Момант, у которым прыходзіць у жыццё чалавека небяспека, пэўная сітуацыя, якая можа прынесці шкоду душы ці целу, Дух Святы будзе прыхадзіць у жыццё чалавека і дасць такія словы, такое суцяшэнне, што ты будзеш разумець, што гэта не ад мяне, это Бог праяўляе ува мне сваю прысутнасць. І вось тады твая радасць будзе поўная. Тады радасць будзе поўная глыбіні, таму што разумееш, ёсць гармонія майго жыцця жыццём Бога. Ці можа быць яшчэ больш штосьці радаснае? Калі такая сітуацыя прыходзіць, то заўсёды разумееш, і ў апошнюю хвіліну Пан мяне сустрэніць. І Ён прывядзе праз гэтую браму, якую называем брама смерці, якая палохае многіх, але якая дае глыбокую надзею чалавеку веруючаму. Таму што Бог дапамагае тут і цяпер. Ведаеце, нядзеля радасці, трэця нядзеля Адвенту, яна задае пытанне перадусім аб мае адносіны з тым, хто з'яўляецца крыніцай радасці. Бог, калі ствараў увесь свет, калі чытаем кнігі быцця, гаворыць, што ўсё, што стварыў гэтага дня, кожнага дня было добрае. Але калі стварае чалавека на свой вобраз, на сваё падабенства, што выказвае Бог? Ён кажа, гэты дзень быў вельмі добры. Менавіта такім чынам Бог паказвае сваю радасць, стварыў шэдэвр чалавека на свой вобраз, на сваё падабенства. А што з гэтым шэдэврам часам робім мы? Божа, астанься збоку, свой шэдэвр будаваць буду я. Я буду дыктаваць правілы, я буду дыктаваць законы, якія маюць у маім жыцці быць. Только праблема ў тым, што нават вечара я фактычна не магу добра загаспадараваць, таму што не ведаю, што ў гэтым вечары будзе, што станецца ў гэтым вечары. Бо даўцам жыцця ёсць Бог. Злюбленыя, калі хочаце жыць па-сапраўднаму ў глыбокай радасці, толькі адна дарога. Бог не забярэ таго, чаго яму не жадаеш аддаць. Хіба што толькі тое, што нішчыць, будзе прапанаваць. Пакінь гэта, але ўзамен даю табе штосьці большае. Бог ніколі не зробіць насуперак маёй вольнасці, свабодзе. Ён не забярэ, калі не захачу аддаць. Але Бог ніколі не забірае тое, што чыніць мяне сапраўды шчаслівым. Бог забірае толькі тое, што адбірае гэтае шчасце. Даверся яму, а спазнаеш сапраўдную радасць. Амен.